паважанае спадарства. Ішоў гэта я ішоў і дайшоў да мястэчка Стоўбцы, што знаходзіцца ў Мінскай вобласці, Рэспубліка Беларусь. Калісьці, кажуць, даўно сюды завітаў у гэтай мясціны адзін вельмі набажны князь і заснаваў тут манастыр. І вось у тым манастыру, кажуць, манахі пражылі не адно стагоддзя. Але прыйшла ў гэтыя мясціны чума, і манахі ўсе памёрлі, а засталіся толькі 3 старцы. І каб чума не пайшла далей, яны манастыр спалілі, а на тым месцы укапалі 3 стаўбы. Але вось недарма кажа, што свята месца пуста не бывае. І праз пэўны час сюды прыйшлі простыя людзі і адкрылі гэта месца нанова. І з тых часоў тут жывуць шчырыя, адкрытыя людзі. А ў памяць аб тым манастыру, аб тых старцах і 3 стаўбах паселішча сваё так і назвалі Стоўбцы. Ну што, спадарства, пойдем поглядим на Стоўбцы. За мной. 1, 2, 3. If you close the door, the night could last forever. Leave the sun shine out and say hello to never. All the people are dancing and they're having such fun. I wish it could happen to me. But if you close the door, I'd never have to see the day again. If you close the door, the night could last forever. Leave the wine glass out and drink a toast to never. Oh, someday I know someone will look into my eyes and say, hello, you're my very special one. 'Cause if you close the door, I'd never have to see the day again. I'd never have to see the day again. Once more, I'd never have to see the day again. У той самы год, калі Англія пачала вайну з Францыяй, а у Турцыі распачалося паўстанне рабоў, у летапісах з'явіліся першыя ўзгадкі аб Стоўбцах. І здарылася гэта ўсё ў 1511 годзе. Але пасля, недзе на стагоддзе, пра Стоўбцы нічога не ўзгадывалася. Ці то таму, што жыццё тут было такое ціхае, памяркоўнае, ці, можа, пісар патрапіў нейкі такі нягеглы. І ўзгадалі пра Стоўбцы толькі тады, калі уласнікам тут стаў мінскі ваявода Александр Слушка. Гістарычная даведка, інфармацыя да роздуму. Александр Слушка, шляхціц, нарадзіўся ў 1580 годзе. Паходзіў заслужанага ў Вялікім княстве літоўскага роду воінаў, прыпісанага да гербу Астоя. Адукацыя – Віленская акадэмія. Служыў пры двары караля Жыгімонта III. Сябраваў з каралём Уладзіславам IV. Займаў шматлікія дзяржаўныя пасады. У 1621 годзе разам з жонкаю Соф'яй перайшоў у каталіцтва. Заснаваў у Стоўбцах кляштар дамініканцаў, у Мінску кляштар бернардзінак, у Валожыне і Кавалеўшчыне касцёлы. Памёр у Стоўбцах у 1647 годзе. Энергічны, гаспадарлівы, набожны, без усялякіх чутак, сапраўдны вернік. Кляштар, які пабудавалі Александр і Соф'я Слушкі, аказаўся настолькі прыгожым, што падзівіцца на яго прыехаў магістр тэалогіі Фабіян Малішэўскі. Фабіян Малішэўскі лічыўся прыкладам самаахвярнасці і не толькі ў Вялікім княстве літоўскім, але і ў іншых краінах. І ўсё гэта з-за гісторыі з манахам Амброзіем. А справа вось у чым. Амброзія захапілі крымскія татары у палон. І вось, калі аб гэтым даведаўся Фабіян Малішэўскі, то ён паехаў у татарскі стан і сказаў татарам, што мяне возьміце замест Амброзія, а Амброзія выпусціце.
І ён сказаў ім такую шчырую прамову татарам, што яны расчуліліся і адпусцілі іх абодвух. А што тычыцца столбцаў, то Фабіяну Малішэўскаму гэта мястэчка настолькі спадабалася, што ён вырашыў тут застацца назаўсёды. Застаўшыся, ён тут заснаваў касцёл святога Казіміра, у якім быў прыярам. У Столбцах ён жыў, памёр і быў пахаваны ў касцёле. І вось гэты касцёл праіснаваў да сярэдзіны 20-га стагоддзя. Ён выстаяў усю вайну, а ў 1958 годзе касцёл узарвалі. Некалькі год таму назад у Столбцах была пабудаваная вось гэтая капліца, якую назвалі ў памяць аб тым касцёле капліца святога Казіміра. Вось што трэба для таго, каб мястэчка квітнела і буйнела? Ну, па-першае, трэба атрымаць прывілей на правядзенне кірмашоў, а па-другое, атрымаць магдэбургскае права. Першае Столбцы атрымалі ў 17 стагоддзі, а магдэбургскае права у 1729 годзе. Цікава тое, што вось ратушу, дзе павінен быў засядаць гарадскі магістрат, у Столбцах пабудавалі за год да атрымання магдэбургскага права. Ну, я думаю, ўсё ж яны спадзяваліся на тое, што атрымаюць. Рызыкнулі і не памыліліся. Калі Столбцы атрымалі магдэбургскае права, то на той час тут уладарыла Соф'я Сіняўская. Жанчына гэта была вельмі такая прыгожая, заможная, ну і ўдабавак яшчэ і ўдава. І таму не дзіва, што ў сярэдзіне 18 стагоддзя ў Столбцах з'яўляліся адны з багатых кавалераў Рэчы Паспалітай. Это Радзівіл, Патоцкі, Браніцкі, Тарло. Але вось сэрца сваё яна аддала іншаму, небагатаму генералу-маёру каронных войск Аўгусту Чартарыйскаму. Чаму? Не ведаю. Можа таму, што ён не дэманстраваў перад ёю свае дасягненні, не закідваў яе дарагімі падарункамі, а казаў ёй шмат ласкавых слоў і чытаў вершы. Приди, приди ко мне, моя любовь, а то застынет в венах кровь, а на полях засохнет вся морковь. І ў хуткім часе Аўгуст Чартарыйскі стаў паўнавартым уласнікам мястэчка Столбцы. Мястэчка належала Чартарыйскім да першай паловы 19 стагоддзя, і пры Чартарыйскіх яно стала цэнтрам графства. А унук Соф'і і Аўгуста, ну, Адам Чартарыйскі, які, дарэчы, быў прыхільнікам англійскага педагога Джона Ланкастера, ну, такога англійскага макаранкі, нават стварыў у Столбцах ланкастэрскую вучэльню, ну, так званую школу для бедных. Ад іншых школ гэтая школа адрознівалася не толькі тым, што навучанне тут было бясплатным, але яшчэ і тым, што ўсё гэта было па адпаведнай методыцы. Настаўнік усіх вучняў, якіх у класе было больш за 100, дзяліў на 2 паловы, на выдатнікаў і адстаючых. І вось выдатнікі дапамагалі адстаючым. Адзнакі ў школе не ставілі, фізічна не каралі. І праз некалькі месяцаў дзеткі умелі чытаць, пісаць і лічыць.
У 1833 годзе вучэльня стала дзяржаўнаю і платнаю. І ўсё таму, што стоўцы перасталі належаць Адаму Чартарыйскаму, таму што Адам Чартарыйскі удзельнічаў у паўстанні 1830-31 гадоў. Пасля паражэння паўстання ён быў вымушаны разам з жонкаю пакінуць радзіму і эмігрыраваць за мяжу. Але праваслаўныя вернікі стаўбцоў яшчэ доўга добрым словам успаміналі Адама Чартарыйскага. Менавіта Адам Чартарыйскі у Стоўбцах пабудаваў вось гэтую праваслаўную царкву святой праведнай Ганны. Храм Святой Праведной Анны в городе Столбцы не закрывался ни в годы репрессий, ни в военные годы. Он был действующим постоянно, начиная с 1825 года, со времени своего открытия. На короткий промежуток времени он был закрыт только после войны, когда ремонтировался купол здания от попадания мины. В 2005 году мы закончили наружный ремонт храма, поэтому храм имеет такой благоустроенный вид. Сейчас, в настоящее время, ведется реставрация внутри церковного здания. Кажуць, што ў 19 стагоддзі Стоўбцы былі пазначаны на ўсіх расійскіх мапах. І ўсё таму, што пасля турэцкай вайны Чорнае мора было зачынена для расійскага гандлю. Заставалася толькі Балтыйскае, у якое можна было патрапіць праз Нёман, які працякае праз Стоўбцы. І вось менавіта тут, у Стоўбцах, і знаходзілася галоўная прыстань, з якой пачыналі шлях караблі. Эй, справа по борту! Отдай швартовые. Отдать якоря, швартовые. Спустить паруса. Курс зюйт, вест. Так што, думаю, цяжка прыйшлося б без беларускага мястэчка Стоўбцы расійскай дзяржаве, асабліва міністэрству гандлёвых зносін. Раней тут быў застенак Акінчыцы. Пасля застенак перарос у вёску, а ў 1977 годзе Акінчыцы ўвайшлі ў склад Стоўбцаў. І хто ведае, можа, гэтая назва Акінчыцы знікла б, калі б не напрыканцы 19 стагоддзя у сям'і лесніка Міхала Міцкевіча не нарадзіўся сын, якога назвалі Кастусь. Кастусь Міцкевіч, які пазней стаў знакамітым беларускім пісьменнікам Якубам Коласам і праславіў Акінчыцы на ўсю Беларусь. Гістарычная даведка, інфармацыя да роздуму. Якуб Колас. Сапраўднае імя Міцкевіч Канстантин Михайлович. Нарадзіўся ў 1882 годзе ў застенку Акінчыцы Мінска павету у сям'і лесніка. Праваслаўны, ахрышчаны ў Стаўбцоўскай царкве. Адукацыя. Мікалаеўскае народнае вучылішча, Нясвіжская настаўніцкая семінарыя. Вершы пачаў пісаць з юнацтва. У 1917 годзе у чыне падпаручніка накіраваны на румынскі фронт. Пасля кастрычніцкай рэвалюцыі займаў пасады выкладчыка беларускай мовы БДУ, члена прэзідума і віцэ-прэзідэнта Акадэміі навук БССР і іншыя. Стваральнік неўміручых паэтычных шэдэўраў «Новая зямля», Сымон Музыка. Без сумненняў, класік нацыянальнай літаратуры. Некалі лясы вакол Стоўбцаў належалі аднаму з самых буйных магнацкіх родаў рода Радзівілаў. Яны ўсюды, каб паберагаць свае багацці лясы, будавалі леснічоўкі. Вось тут у гэтым месцы стаяла леснічоўка, невялічкая, амаль такая ж самая, як мы і цяпер бачым. І вось эта хатка, якая перад намі, гэта хаціна, якая сімвалізуе народзіны Якуба Коласа менавіта тут, у Акінчыцах. Гэта мемарыяльны музей. Вось тут, ва ўрочышчы Альбуць, ці, як любіў называць Якуб Колас, у Парэччы, і прайшло яго дзяцінства. Тут маленькі Кастусь з дзядзькам Антосем даглядалі пчол, варылі уху. Сюды да Міхала прыязджалі госці, аб чым і апісаў Якуб Колас у паэме «Новая земля». Мой родны кут, як ты мне мілы, забыць цябе не маю сілы. Вось гэта аб усім гэтым.
trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you, and I think to myself, what a wonderful world. Кажуть, што першым, хто заўважыў талент будучага беларускага класіка Якуба Коласа, быў расійскі пісьменнік Максім Горкі. Максім Горкі у Столбцах бываў тройчы. Першы раз у 1928 годзе, пасля 30-м і 31-м. Справа ў тым, што на той час Столбцы ўваходзілі ў склад Польшчы і былі памежным горадам. І паколькі Максім Горкі часта ездзіў за мяжу, то ў Столбцах ён спыняўся і спыняўся надоўга. Вось што ён тут рабіў? Ну, кажуць, што ён браў томік Якуба Коласа і ішоў на нёман, таму што ведаў, што вялікі празднік – это хорошая і правільная кніга. А вось у другога буревестніка рэвалюцыі Уладзіміра Маяковска са Столбцамі быў звязаны не вельмі прыемны ўспамін. Уся справа ў тым, што менавіта тут, у Столбцах, на вакзале ён патрапіў пад жорсткі мытны агляд. Памежнікі доўга пераглядалі рэчы Маяковскага. Co to pan? Здымкі, кляц. Co to навошта, пан? Пасля вельмі доўга і уважліва разглядалі яго дакументы. Маяковскі. І вось пасля гэтай, такой не вельмі прыемнай працэдуры на Уладзіміра Уладзіміровича найшло натхненне, і ён напісаў тут свой знакаміты верш аб савецкім пашпарце. Я волком бы выгрыз бюрократизм. Беларускае мястэчка Столбцы ў склад Польшчы ўваходзіла аж да 1939 году. І вось, нягледзячы на тое, што палякі забаранялі ўсё беларускае, ўсё нацыянальнае, у Столбцах быў створаны клуб прыхільнікаў беларускай культуры. Існаваў гэты клуб, правда, так паўлегальна, а каб улады не чапляліся, то яны называліся таварыства беларускай дабрачыннасці. Сябры клуба арганізавалі хор, які спяваў толькі выключна беларускія песні. Там ставіліся п'есы толькі беларускіх драматургаў. Але, кажуць, самай удалай вечарынай гэта была вечарына, прысвечаная Янку Купалу і Якубу Коласу. Кажуць, сабрала гэтая вечарына больш за 250 чалавек. На самым пачатку Другой сусветнай вайны, калі немцы занялі Столбцы, то мясцовыя жыхары былі сведкамі такой жудаснай падзеі. Па вуліцы Столбцаў вялі 4 салдат і 1 босую жанчыну, якая ішла і ўвесь час малілася. Іх вялі на расстрэл. Салдат за тое, што яны ўцеклі з концлагеру, а жанчыну за тое, што яна дала ім прытулак. І вось у натоўпе, які назіраў за ўсім гэтым, стаяў і малады юнак Іван Антанович. І гэтая падзея яго настолькі ўразіла, што ён напісаў аповед маці. Але аповед гэты свет убачыў толькі праз 10 год пасля вайны, калі Іван Антанович, больш вядомы нам пад псеўданімам Янка Брыль, стаў знакамітым беларускім пісьменнікам.
А вось гэты помнік увекавечвае памяць аб загінуўшых у той жудаснай вайне. Ходячы па стоўбцах, я заўважыў, што людзі тут жывуць не толькі шчырыя і адкрытыя, але і вельмі гасцінныя. Запрашалі сёння цэлы дзень у госці. Ну, але самі разумееце, да ўсіх жа не зойдзеш, але вось пад вечар усё ж зайшоў у госці. І, скажу вам, не пашкадаваў, таму што патрапіў да такой шчырай, адкрытай гаспадыні, якая выпякае, вы гляньце, якія весельныя караваі. Знаёмцеся, Валентина Константиновна Уласик. Калі ласка. Давялося мне поехать в Европу. Вот было запрошение от Министерства культуры. Подписывали сотрудничество между Германией, Голландией, Белоруссией и Бельгией. И вот мы поехали, майстры народной творчести нашей Беларуси. В том числе и я. Была и соломка, была резьба по древу. Но я напекла туда аж 32 карабы выпечки. Они вельми цікавилися гэтага у іх няма. И удивилась им то, что собственноручно я это робила сама. Ну, и коснулось, что мне пришлось там еще и демонстрировать то, что я сама зробила. Брала я сюда пластилин, и когда меня пытали, як вот гэта человечка зробить, як вот гэтага ежика зробить, я им демонстрировала. Зробили акцион, устроили со сцены, вынесли, оценили его $400. Но мне вельми хотелось, там было веселье молодой пары, вельми цудоўное. Я им от своей Беларуси зрабіла такі падарунак. Мястэчка, у якое мы накіруемся ў наступнае падарожжа, бывае жартам называюць адной са сталіц Беларусі. А падчас Другой сусветнай вайны у тым мястэчку партызаны правялі аперацыю пад назоваю «Фінансіст». Падчас гэтай аперацыі з банку было выкрадзена 224 тысячы нямецкіх марак. Ну што, здагадаліся? Тады пасля праграмы на працягу гадзіны тэлефануйце па нумары 8 0172 90 28 71. І таму, хто першым з вас дасць правільны адказ, я прэзентую падарунак. На сённяшні дзень у горадзе шмат новых мікрараёнаў, працуюць філіял Мінска маторнага заводу, лясгаз, друкарня, некалькі бібліятэк, агульнаадукацыйная, спартыўная і музычная школы, а таксама кінатэатр, бальніца і дом культуры. Дарэчы, аматары падарожжаў па Стаўбцоўшчыне могуць азнаёміцца з турыстычнымі маршрутамі адразу на вакзале. Стоўбцы – гэта такое мястэчка, аб якім можна расказваць бясконца. Раней, вось, напрыклад, з гэтага вакзала хадзіў кур'ерскі цягнік Стоўбцы Парыж. Думаю, не за гарамі той час, калі будуць хадзіць цягнікі Парыж Стоўбцы, Москва Стоўбцы, Бомбей Стоўбцы. О, чуеце? Гэта ж моя электрычка. Да пабачэння!